Вось так выглядае знутры новы аўтавакзал горада Брэста. Цяпер тут ідуць апрацоўчыя работы. І чакаецца, што ўжо ў чэрвені 2019 года да тысячагоддзя Брэста ён пачне прымаць першых пасажыраў. Плошча новага будынка амаль 2000 квадратных метраў. Большую частку першага паверха зойме зала чакання, разлічаная на 250 пасажыраў. У адным крыле будуць кафэ і прыбіральні, у другім білетныя кассы. Будынак, які каштаваў абласному бюджэту больш за 8,5 мільёнаў рублёў, будзе не толькі прасторным, але і эстэтычным. Основная часть фасада – это остекление. До 70% фасад выглядит в стекле. Плюс остальная часть в керамограните, которая придает тоже изысканный вид. Новы будынак амаль гатовы да эксплуатацыі. Застаецца толькі завяршыць апрацоўчыя работы, таксама завесці і падключыць абсталяванне. Наступны этап – уладкаванне прывакзальнай тэрыторыі. Па праекце тут зробяць 2 аўтамабільныя паркоўкі і падвядуць тралейбусную лінію. Перавагі новага вакзала перад старым у першую чаргу ацэняць пасажыры, колькасць которых увесь час расце. У нас просто идет само по себе развитие международных перевозок, видимо, с тенденциями теми, которые в самой стране. Люди едут на отдых, на работу, потом возвращаются, поэтому у нас вообще идет рост пассажиропотока где-то процентов на 20, в том числе и увеличилось количество выполняемых рейсов. Па словах транспартнікаў, інфраструктура старога вакзала цалкам спраўляецца з нагрузкай. Але будынак, якому споўнілася ўжо паўстагоддзя, эстэтычна і маральна ўстарэў. Пасажырам тут папросту цесна. Што будзе на гэтым месцы пасля адкрыцця новага вакзала, пакуль дакладна невядома. Гарадскія ўлады чакаюць прапаноў ад інвестараў. Валенсін Бойка, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».